зараз собака. Собака в горы посівел, нікому в очі не глядел, над спачування не шукав, помел адметіну шакал, і ўсё ж абпалены таўром, ён вартаваў забраны дом, забраны двор, забраны сад, магілы продкаў для прысад. Бо ў лесе брудная свіння, клады разрые сярод дня, каб потым рохаць і пішчаць, а продкі вашыя маўчаць, ці ж можа мову адняло, яе ў вас і не было. Ён вартаваў гародны дом, ды ўжо не быў гаспадаром. Адно было яго душа, нібы дзяржаўная мяжа, паміж чужынцамі ды ім, сапакам ды шаленствам злым ацевенні рохкалі вакол, лычамі разрывалі дол, ды крылі матамі князёў, што так глыбока пад зямлёй іх прах хаваюць плывуны ад Бога чорта сатаны. Ой, дзе ж той Бог, калі свіння, нібы карыта сярод дня, труну цягае па кладах, ды топча капытамі прах. А ўночы прывіды былі, яны былі, яны жылі, і ўночы жудасна хтось выў, але з гару собака.